Уладзімір Караткевіч, «Паяжджанне». Шлях цячэ між дрэў, пакрытых інеем. Зімні казачны убор зямлі, белыя, ружовыя і сінія, на ялінах ружы расцвілі. Снег кранае шчокі пацалункамі, снег спадае паміж хвой сівых, каб укрыць нямоцнымі карункамі на санях вясёлых маладых. Толькі што пад снегавымі хвоямі, збудаваўшы ў весніцах накат, хлопцы перастрэлі іх са зброяю, і гарэлкай адкупаўся сват. Князь сваю галубку выкраў сілаю і да роднага гнязда нясе, любую, усхвалявана мілую, чэранем у залатой касе. Сонца ў хмарку перад ёй аточыцца, упадуць дубы сівыя ніц. Гэх, баяры скачуць па абочынах, раз па раз страляючы з рушніц. Дзікі пошчак аддае дарогаю, снежнай пудрай санны шлях курыць. Што з чаканнем сумным і трывогаю песня паяджальная гучыць? Ехалі мы логам, ехалі мы логам, сустрэліся мы з Богам, сустрэліся мы з Богам. А казаў нам Божа, ці добра вам будзе, будзе добра. Самай поўнай мераю вам жыццё насыплю ў кішэнь, працы, дзетак і дарог нямераных, весяліцеся ж хоць гэты дзень. Што ж, злятае ліст глыбокай восенню, каб дарогу даць лістам другім, заўтра певень збудзіць ноч галошаннем, паплыве з пячуркі ў неба дым, а пакуль заві каханку ружаю, будзе стол і будзе смех людзей, добра ў пакоіку настуджаным, у прытульным пухавым гняздзе. Пралятуць гады над вамі светлыя, будзьце шчаснымі дзеля таго, каб калісь сустрэць усмешкай ветлівай паяджан унука свайго. Вспомніць князь тады дарогу вузкую, шэрань, коней бег і рушнікі, і даткнецца звянуўшымі вуснамі да каханай зморшчанай шчакі.